Мамі фаталь. Банда капялюшнікаў. Бачыце, гэта мамі фаталь, найлепшая кухарка на свеце. Цікава, што сёння будзе на абед. Нейкая страва з грыбоў, можа суп? Смачна, значыць, трэба ісці ў грыбы. А што гэта за грыб? Трэба спраўдзіць у атласе. Так, здаровы і пажыўны падасінавік. А гэта? Нядобры і атрутны мухамор. Так, зялёнка – гэта выдатны прысмак. Свінуха неядомая. А гэта што за грыбы? Першы раз такія бачу. У атласе пра іх таксама нічога няма. Слушнае рашэнне. Нельга збіраць невядомыя грыбы. Камусьці не даспадобы паводзіны парсюка. Грыбы, якія сабраў парсюк, зусім не грыбы, а карузлікі. Што гэта яны? Фактычна. Ай-яй-яй. Ah!
Что это? Обвестка об розшуку? Маме задумалася, ти спробовать схопить почварок. Гэта ж могут быть злые разбойники. Пачвара! Гігантскі капялюшнік! Табачу падубагай, гэй! Зараз даведаемся, што пра што. Я ўжо разумею. Усё ў нас пераблыталася. Гэтыя трое свавольнікаў ніякая не банда, а дзеці спадарыні Глівы, ахоўніцы лесу. А вось парсюк зноў напракудзіў. І пачвара ніякая не пачвара, гэта іхная мама. Яна ўсюды шукала сваіх малятак. Гэта яна павесіла на дрэве абвестку. На шчасце, усё скончылася добра. Мама дзякуе, што дапамаглі ёй знайсці хлопцаў. Які мілы сюрпрыз. Ды яшчэ смачны. Я аж сам згаладнеў. Oh, my God.